Для звычайнага прахожага гэты участак па відавочных прыкметах месца распіцця алкаголю. Для праваахоўнікаў тэрыторыя рабавання, а для судовага эксперта Уладзіслава Дземенчука заблытаны квест, ад вынікаў праходжання якога залежыць пошук злачынцы. Ён абавязкова, нават калі на першы погляд гэтага не бачна, пакінуў свой след. Часам літаральна. В ходе осмотра прилегающей территории мной был обнаружен объемный след подошвы обуви, который мы относим к вещественному доказательству. В каждой обуви есть определенные признаки. Они подразделяются на общие и частные. Сярод агульных прыкмет жаночы ці мужчынскі абутак, яго памер і нават марка бренда. Яны толькі звузяць пошук. А вось прыватныя, да прыкладу пашкоджання на падэшве, сярод значных доказаў. Каб захаваць след, выкарыстоўваюць звычайныя рэчы, да прыкладу лак для волос. Далей стварэнне гіпсавага злепку, таксама не без падручных матэрыялаў. Для того, чтобы гипсовый слепок не развалился, нужна основа. В качестве основы можно использовать обычные ветки деревьев. Каб след застыў, патрэбен час, каля паўгадзіны. Пакідаем Уладзіслава на працоўным месцы. А працуюць у камітэце судовых экспертыз па Брыскай вобласці не толькі спецыялісты ў розных накірунках, а і робаты. Да прыкладу, наяўнасць наркотычных ці псіхатропных рэчываў у сумесі вызначае спецыяльная машына. Прибор хроматомасс-спектрометр, благодаря которому в течение 40 минут сотрудники управления могут определить любое наркотическое средство, психотропное вещество, которое существует в природе. Благодаря анализу полученных хроматограмм на этом приборе мы приходим к тому или иному выводу. Амаль год таму з'явілася і аўтаматычная станцыя, якая можа выдзяляць ДНК з 14 узораў адначасова усяго за 15-17 хвілін. Сярод самых папулярных экспертыз тэхнічныя, з камп'ютарнымі і радыёэлектроннымі прыладамі. За мінулы год іх правялі прыкладна 2000. Укараняюцца і новыя віды экспертыз. Сёлета пачалі выкарыстоўваць фотатэхнічныя, лінгвістычныя, дакладней устанаўленне наяўнасці дакументаў, абразаў ці матэрыялаў экстрэмісцкага зместу. Зараз працуюць над стварэннем пакоя для апытання непаўналетніх, для развіцця псіхіятрычных экспертыз. І удасканальваецца база не толькі ў Брэсце, а і ў тэрытарыяльных подразделениях. Город Баран и Щепинск, как наиболее крупные города, в которых мы развиваем также проведение технических экспертиз. В прошлом году в городе Барановиче начато проведение компьютерно-технических экспертиз радиоэлектронных устройств, а также товароведческих. В Пинском межрайонном отделе тоже уже подобраны кандидаты, проходят обучение. А мы вяртаемся да Уладзіслава Дземенчука, у якога за плячыма ўжо 3-гадовы вопыт. След злачынцы застыў, далей сам Уладзіслаў і будзе праводзіць экспертызу. Аднак галоўны след, які пакідаюць судэксперты Брэскай вобласці, колькасць раскрытых злачынстваў.